Біялогія, як вы, напэўна, засвоілі з глыбокага дзяцінства, навука, што вывучае ўсё жывое. Уласна, частка слова «біас» з старажытнагрэцкай мовы і азначае жыццё. Згадайма такія словы, як біяграфія, жыццё плюс пісаць. Ці сімбіёз, жыццё плюс разам. А таму, калі галоўная рэч, якую мы будзем тут вывучаць, гэта само жыццё, то варта пачаць з азначэння таго, што ёсць тое жыццё. І якое там у нас азначэнне жыцця? З гэтым у нас будзе праблема. Падаецца, тлумачыць, што жывое, а што не, нам не трэба, бо і так усё зразумела. Але калі пачаць шукаць дакладнае азначэнне жыцця, якое б задаволіла ўсіх, вы адчуеце, як гэта няпроста. Ці лічыць жывымі аб'екты, што не рухаюцца для вонкавага назіральніка. Напрыклад, часцяком дзеці не лічаць расліны чымсьці жывым. Тое дзеці. Запытаймася ў дарослых, ці жывыя вірусы. І зноўку чуваць спрэчкі. Ды такія, што навукоўцы ледзь не выклікаюць адзін аднаго на двубой. А як ставіцца да кампутарных сімуляцыяў жыцця, што кіруюцца неўрасеткамі? Ёсць і такія. Няўжо мы будзем займацца дыскрымінацыяй робатаў? Тут яшчэ і юрысты прыбягуць, пачнуць спрачацца пра людзей, якія ўжо, як бы не жывыя, але ж яны маюць правы. Правы жывых! Карацей, філёзафы даюць больш за 100 азначэнняў жыцця. І дагэтуль няма такога, якое б задаволіла ўсіх. Тым не менш, нягледзячы на гэта, біёлагі ўжо апісалі больш за 2 мільёны 100 тысяч відаў істот, якія мы лічым жывымі. І хоць некаторыя з гэтых апісанняў дублікаты, але мяркуецца, што нават 2 мільёны – гэта толькі малая частка ад сапраўднай колькасці відаў арганізмаў на нашай планеце. Каб зразумець маштаб, можна сказаць, што калі б усякі від жывой істоты быў адным толькі сімбалем у кнізе, то аб'ём гэтай кнігі складаў б не менш за 800 старонак. 800 старонак, дзе кожны сімбаль, кожная літара, коска, кропка і гэтак далей. Унікальная істота. І гэта толькі тыя, хто быў апісаны. Як бачым, нягледзячы на тое, што нам складана даць азначэнне жыцця, біёлагі вельмі плённа працуюць дзеля ягонага вывучэння. Рэч у тым, што ў біялогіі прыняўся прагматычны падыход. Жыццю не даецца грувасткае значэнне. Замест гэтага мы проста апісваем уласцівасці, прыкметы, знакі, рысы, якія адрозніваюць жывыя рэчы ад нежывых. Больш зразумела будзе на прыкладзе. Параўнайма тое, што дакладна нежывое. Напрыклад, вось гэты каменны твар. З тым, што мы ўсё ж лічым жывым. Напрыклад, мной. Я спадзяюся, што мяне пакуль можна лічыць жывым. Калі мы будзем назіраць дастаткова доўга, то заўважым, што ўсё жывое мусіць чымсьці харчавацца. То бок жывому уласцівае жыўленне. Ежа патрэбная, каб забяспечваць энергіяй і неабходнымі для жыццядзейнасці рэчывамі, якія ідуць на будаванне цел жывых істот. Мне таксама неабходна штосьці есці, каб падтрымліваць сябе ў стане жывога.
Я, як і іншыя гетератрофныя арганізмы, выкарыстоўваю энергію хімічных сувязяў, энергію, якую атрымліваю праз ежу. Камяні так не ўмеюць, таму я 1, каменны твар 0. Таксама, каб выкарыстоўваць энергію хімічных сувязяў таго, чым я пажывіўся, мне патрэбны кісларод. Я, як і ўсё жывое на нашай планеце, дыхаю. Дзякуючы кіслароду з паветра ў маім целе адбываюцца хімічныя працэсы, якія і падтрымліваюць мяне ў стане жывога. Зрэшты, некаторыя арганізмы могуць выкарыстоўваць для гэтага не толькі кісларод, але дыхаюць усе бясспрэчна жывыя істоты. Камень не дыхае, таму мне дастаецца 2 бал. Таксама я, адрозна ад майго непахіснага сябра, мушу пазбаўляцца ад непатрэбных майму целу рэчываў. Гэты працэс завецца экскрэцыя, іначай вывядзенне альбо выдзяленне. Выводзіць трэба не толькі рэшткі ежы, якія не выкарыстоўваюцца, але і шкодныя для цела рэчыва, напрыклад, дыяксід вугляроду, які мы выдыхаем. Зноўку, камяні нічога не выводзяць, бо нічым не жывяцца і не дыхаюць. Таму 3-0. Не менш яскравай рысай жыцця на нашай планеце з'яўляецца пэўная арганізацыя, будова таго ці іншага арганізма. Усё бясспрэчна жывое на зямлі пабудавана з маленькіх каморак, клетак, тое, што па-лацінску завецца келюла. Так, правільна, менавіта праз «к». Кожная каморка нашага цела – гэта своеасаблівы біяхімічны робат, якога можна лічыць найменшай адзінкай жыцця. Камяне, а дакладней мінералы, каморак не маюць, таму зноўку бал мой. Калі мы звернемся ў мінулае, то пабачым, што раней у дзяцінстве я выглядаў іначай. Найперш, маі памеры былі меншыя, а значыцца, з тых часоў я вырас, бо жывыя істоты растуць. І тут камень можа спаборнічаць са мной, бо якія-небудзь сталактыты ў пячорах таксама растуць. Істотная розніца схаваная ў тым, што сталактыты растуць праз прыточванне рэчыва да сваёй вонкавай паверхні. Уласна, беларуская народная назва сталактыту нацёк адлюстроўвае гэта. А жывыя істоты растуць з сярэдзіны, дзякуючы тым спажывальным рэчывам, якія трапляюць да нас з ежай. Пожывам. Акрамя гэтага, можна адзначыць, што рост можа быць звязаны з развіццём. Дробнае макавае зерне ў спрыяльных умовах пераўтворыцца ў прыгожую, паўнавартасную расліну, складанасць пабудовы якой, як і прыгажосць, нельга і параўнаць з тым зернем. То бок складаныя арганізмы падчас росту праходзяць якасныя змены. Тое, што і завецца развіццё. Таму я ўсё ж залічу бал сабе, але за спробу спаборнічаць пакінем каменьчыку палову балу. Зрэшты, камень непахісна ставіцца да сваёй немінучай паразы, бо ён пазбаўлены магчымасці рэагаваць на вонкавыя стымулы. То бок ён, адрозна ад мяне, не мае раздражлівасці, ці як часам можна пачуць раздражняльнасці. Усё жывое рэагуе на стымулы ўсярэдзіне і вакол сябе. Жывёлы, як і некаторыя расліны, напрыклад, сарамлівая мімоза, будуць рэагаваць на дотык. Большасць раслін з цягам часу будуць імкнуцца да сонцу, што, напэўна, заўважаў усякі, хто мае расліны на сваім падваконні. Калі нам спякотна, мы патнеем, а судзіны нашага цела шырацца, каб аддаць залішняе цяпло. Нашай рэакцыі на падобныя стымулы таксама можна назваць раздражлівасцю. Яна дазваляе лепш адаптавацца да дынамічнага асяроддзя і падтрымліваць устойлівы стан у сярэдзіне нашага арганізму. Дарэчы, такая устойлівасць нашага нутранага асяроддзя завецца гамеастазам. У камянёў ні гамеастазу, ні раздражлівасці няма. Таму зноўку бал мне. І
І галоўная розніца паміж мной і каменьчыкам палягае ў тым, што я, калі ў мяне ёсць пара, магу ўдзельнічаць у стварэнні новых падобных на сябе арганізмаў. То бок жывыя істоты могуць памнажацца. Некаторым для гэтага нават пары не трэба. Такая здольнасць ствараць новыя арганізмы завецца размнажэннем. І размнажэнне – гэта фундаментальная асаблівасць жыцця ў біялогіі. Асобныя арганізмы так ці інакш паміраюць, ці ад вонкавых чыннікаў, ці натуральна. Сапраўды несмяротных істот не існуе. У гэтым сэнсе смерць асобнага арганізма – гэта таксама частка жыцця, калі разглядаць жыццё як працэс. А таму для падтрымання жыцця усяму жывому на нашай планеце неабходна перадаваць свае рысы як бы ў будучыню, забяспечваць падтрымку існавання сабе падобных. Рэпрадукцыя, размнажэнне забяспечвае гэта. Камяні не ўмеюць ствараць новыя, такія ж самыя каменьчыкі, а значыцца, бал мой і перамога мая. Як вы зразумелі, усе гэтыя рысы жывога толькі назіраемыя праявы жыцця, якія мы можам зафіксаваць. Сам такі падыход завецца апісальным. Каб лічыць штосьці жывым, нам патрэбна, каб усе, ці агульная большасць з такіх рысаў жывога былі зафіксаваны ў гэтага чагосьці. Мабыць, з гледзяшча філёзафаў гэта не самы слушны падыход да азначэння жыцця, але менавіта такое драбленне цэлай з'явы на асобныя кампаненты, якія вывучаюцца ў біялогіі, дазволіла нам значна прасунуцца наперад у вывучэнні жыцця. І гэты падыход агульны для сучасных прырадазнаўчых навук. Але варта памятаць і пра ягонае абмежаванне. Падыход, калі мы бярэм нейкую складаную з'яву і раскладаем яе на больш простыя кампаненты дзеля іх паасобнага даследавання. Яшчэ завуць рэдукцыянісцкім. Усякі сучасны біёлог пра такі рэдукцыянізм ведае, бо вывучаў біялогію не як асобную навуку, а як цэлы абсяг са мноствам розных дысцыплін. І ў далейшым прафесійным жыцці біёлагі звычайна таксама абіраюць свой кірунак прафесійнага росту. Заолягі вывучаюць пераважна жывёл. Хтосьці ідзе крыху глыбей, напрыклад, у арнітолагі, вывучае выключна птушак. Хтосьці прысвячае жыццё адным толькі вусякам, гэта энтамолагі, а іншыя даследуюць выключна арахнід, ці нават толькі пэўную групу кляшчоў сярод гэтых арахнід. Тыя, хто займаюцца якой-небудзь альгалогіяй, знаюцца на водарасцях. Аматары раслін ідуць у батаніку, а апантаныя грыбамі займаюцца мікалогіяй і гэтак далей. Таксама існуе падзел па вывучэнню біялагічных з'яў. Напрыклад, у анатоміі мы вывучаем агульную будову цела, а фізіялогія займаецца асаблівасцямі функцыянавання. Генетыкі вывучаюць спадчынную інфармацыю, а эмбрыолагі даследуюць арганізмы на ранніх стадыях развіцця. Тут асобна можна адзначыць навукі, якія маюць вялікі практычны ўплыў на чалавецтва. Біялогія жыццёва неабходна для сельскай гаспадаркі, у розных галінах прамысловасці і медыцыне. І існуюць асобныя дысцыпліны, якія ўзніклі на памежжы сутыку біялогіі з іншымі навукамі. Біяфізіка, біяхімія, біёніка, і гэтак далей. То бок у біялогіі, як і ў іншых сучасных навуках, існуе даволі моцнае размежаванне розных кірункаў у гэтай навуцы. І толькі гаротныя школьныя настаўнікі мусяць дасканала ведаць усю біялогію, каб адказваць на дапытлівыя пытанні сваіх улюбёных вучняў. Напэўна, усякі настаўнік чуў гэтыя чароўныя словы. А патлумачце мне, тое-сёе, вы ж біёлог. Вось жа праклён.
На жаль, школа часцяком закладае хібнае ўяўленне, быццам бы, калі чалавек біёлог, няважна які, ён мусіць ведаць усё пра жывых істот, і ягонае слова абавязкова будзе праўдай. Але нам, як дасведчаным і крытычным людзям, варта памятаць, што біялогія вывучае жыццё праз рэдукцыянізм. А гэты падыход хоць і неймаверна эфектыўны ў класічнай навуцы, але мае абмежаванні. Якія? Праілюструю на прыкладах. Умоўны неўрафізіёлог можа дасканала ведаць, як працуе асобны неўрон у нашых мазгах, як дзеюць неўратрансмітары і якія іонныя каналы ўцягнуты ў гэты акт. Але гэтага будзе недастаткова, каб апісаць нейкі акт мыслення ці, тым больш, чалавечую свядомасць як з'яву, бо свядомасць – феномен, які складаецца з працы безлічы гэтых самых неўронаў. І такая праца будзе нятояснай аднаму яе кампаненту. Свядомасць, псіхіка – гэта феномен, які даследуюць на іншым узроўні, іншымі дысцыплінамі, з іншай метадалогіяй. Таксама, як нельга апісаць з'яву жыцця толькі хімічным складам таго ці іншага арганізма, бо жыццё значна складаней. Рэдукцыянізм не дазваляе абагульваць высновы з аднаго ўзроўню даследавання на з'яву цалкам. Карацей, усякая дысцыпліна мае свае межы. Мы мусім памятаць пра гэтыя межы, каб не трапіць у псеўданавуковую пастку. І гэта тычыцца усякай навукі. Чым далей ад спецыялізацыі адмыслоўца, тым больш імавернасць памылак і ілжывых высноў. Умоўны біяінфарматык можа быць у такой ступені далёкі ад агульнай біялогіі, што зробіць даволі дзіўную памылку ў класіфікацыі жывых арганізмаў. Я неяк чуў пра аднаго адмыслоўца, які выкрэсліў вусякоў насекомых со свету жывёл. Были наши предки. Нас, всех животных, растений, грибов и насекомых. What? Відаць, запамятаваў. Забыл. Як бачым, не ўсякі біёлог дасць вам адказ на вашае пытанне па агульнай біялогіі. Хоць, звычайна, біёлагі не блытаюць такія высокія таксоны. Але агулам генетык не знаецца на экалагічных праблемах, а заолег не заўсёды будзе добра арыентавацца ў батаніцы. Насамрэч, у такой вузкаспецыялізаванай арыентацыі няма нічога сорамнага. Спецыяліст можа не ведаць адказу на той ці іншае пытанне па-за межамі ягонай прафесійнай сферы ці адукацыі. Сорамна, калі такі адмысловец перастае адчуваць межы сваёй дысцыпліны і выкарыстоўвае годнасць біёлага дзеля сваёй карыслівасці. Таму памятайма пра межы усякай дысцыпліны, у тым ліку біялогіі. А цяпер давайце хуценька паўторым сённяшні матэрыял, каб лепш яго засвоіць. У нашым свеце існуе безліч формаў жыцця, і, тым не менш, мы дагэтуль маем пэўныя складанасці з ягоным універсальным азначэннем. Біёлагі ўзброіліся рэдукцыянізмам і замест доўгіх тлумачэнняў, спрэчак пачалі вылучаць уласцівасці жывога, якія мы можам назіраць, і прыходзіць да высновы пра жывы ці нежывы стан той ці іншай рэчы. Адпаведна гэтаму прынцыпу, усё, што мы лічым жывым, абавязкова мусіць мець каморкавую ці іначай клеткавую будову. Гэтае правіла не тычыцца вірусаў, але пра іх іншым разам. Усё жывое абавязкова чымсьці жывіцца, каб атрымліваць матэрыялы для падтрымання структуры і энергіі свайго цела. Вядома, жывыя істоты звычайна растуць і часцяком развіваюцца, становяцца больш складанымі цягам свайго жыцця. Жывое абавязкова дыхае, бо дыханне дазваляе нам атрымліваць энергію праз акісленне хімічных рэчываў. Рэчыва, якое не выкарыстоўваецца жывымі арганізмамі, абавязкова выводзіцца, экскрэтуецца прэч з цела. Усё жывое рэагуе на стымулы вакол і ўсярэдзіне сябе.
Таксама жывыя арганізмы мусяць падтрымліваць існаванне сабе падобных праз размнажэнне, бо асобныя асобіны так ці інакш паміраюць. Свет жывых істот неймаверна разнастайны, і ніводнаму чалавеку не хопіць жыцця на тое, каб дасканала пазнаёміцца з усімі апісанымі арганізмамі. Тым не менш, нічога не перашкаджае нам з вамі засвоіць агульныя біялагічныя прынцыпы, каб лепш разумець не толькі жывы свет наўкола, але і самого сябе. Вось жа, паводле сваёй другой адукацыі я настаўнік біялогіі. Ведаць яе і як яе выкладаць мой абавязак. І гэтае відэа першы крок да здзяйснення маёй мары. Якасная біялагічная адукацыя для беларусаў і не толькі па-беларуску. Жыццё сапраўды складаная рэч, і менавіта таму так цікава яго вывучаць. Я мяркую, што людзі маюць амаль унікальную здольнасць – гэта пашырэнне разнастайнасці жыцця. Прынамсі ва ўласным пакоі. Калі крышачку паклапаціцца пра нежывую рэч, то нават ёй можна дадаць той славуты сэнс жыцця. Вось цяпер каменьчык можа на роўных спаборнічаць са мной. Таму падпісвайцеся, каб бачыць ягоны і мой рост ва ўсіх сэнсах. Наступнае відэа будзе прысвечанае класіфікацыі жывога ў біялогіі. Як бачым, тэма будзе карыснай, у тым ліку і дасведчаным біёлагам. Далей колькі словаў пра гэты курс відэа і для каго я яго ствараю. Спадзяюся, вам спадабалася першае відэа з серыі «Блог і я пра біялогію». Я склаў праграму гэтага цыкля з улікам як міжнародных, так і нават сучасных беларускіх праграм навучання. Таму гэты курс зможа не толькі аднавіць і асучасніць вашыя біялагічныя веды, але і стаць добрай падтрымкай у падрыхтоўцы да іспытаў. Акрамя таго, з рэдактурай сцэнароў мне дапамагаюць мае сябры, калегі, якія дагэтуль выкладаюць біялогію вучням ды студэнтам. Разам мы падсвечваем складаныя моманты і знаходзім найлепшае тлумачэнне зусім няпростых з'яў. Таму гэтае відэа можна ўжо выкарыстоўваць у навучальным працэсе. Таксама хачу звярнуць вашу ўвагу на асаблівасці ўжывання навуковай тэрміналогіі па-беларуску. На жаль, нашы цяперашнія беларускамоўныя падручнікі поўныя лексычных памылак і безгрунтоўных запазычванняў, літаральна калькавання з расейскай мовы. Яно і не дзіўна, бо ўсе мы добра ведаем, як ставяцца да гэтага пытання ў цяперашнім міністэрстве адукацыі. Аднак я упэўнены, час, калі беларуская мова адродзіцца ў нашых навучальных установах, не такі далёкі. І сапраўдная беларуская навуковая тэрміналогія абавязкова павернецца ў школы ды ВНУ. Каб гэтыя відэа былі карысныя не толькі цяпер, але захавалі сваю каштоўнасць і ў будучыні, я буду прыводзіць прынамсі па 2 словы для важных біялагічных тэрмінаў і паняццяў. Зверху, адпаведна таму, як тая ці іншая рэч завецца ў класічнай традыцыі нашай мовы. Гэтыя назвы выкарыстоўвалі яшчэ да таго, як у 1930-е рэпрэсавалі нашых навукоўцаў. Хутчэй за ўсё, такая тэрміналогія будзе выкарыстоўвацца ў будучыні. А знізу вы пабачыце, як тую самую рэч пакуль што называюць у школьных падручніках непазбаўленых моўных памылак і бессэнсоўнага калькавання. Тэрмін знізу будзе карысны, калі вы шкаляр і плануеце экзаменавацца па біялогіі на беларускай мове. Тэрмін зверху адлюстроўвае, як спрадвеку па-беларуску звалася тая ці іншая рэч. Ды як, хутчэй за ўсё ў будучыні, яна будзе падпісаная ў нашых кнігах. Усё ж гэтае відэа прысвечанае біялогіі, а не лінгвістыцы. Таму засярэдзімся на біялогіі. Калі вам усё ж цікава будзе дазнацца пра мовазнаўчы бок гэтага пытання, а ён вельмі цікавы, я шчыра кажу,
то пакідайце каментары, і калі я іх пабачу, то абавязкова зраблю відэа пра біялагічную тэрміналогію на сваім іншым канале. У момант, калі відэа з'явіцца, вы знойдзеце спасылку на яго пад гэтым відэа. Таксама я не магу не падзякаваць усім людзям, якія падтрымліваюць мяне на Патрыёне, бо без гэтага выпуск чагосьці падобнага наўрад ці быў бы магчымы. Тыя, хто падтрымліваюць мяне, ведаюць, што праз вонкавыя чыннікі апошнія паўгады былі ў мяне дужа складанымі, але пакрысе гэты крызіс мінаваў, і дзякуючы вам усім я магу працягваць сваю працу. Да таго ж, стварэнне вось гэтых відэа было б немагчымым без падтрымкі ўсіх людзей, якія абралі менавіта мой праект у ініцыятыве «Будуй сваё». Неймаверна ўдзячны усім, хто прычыніўся да рэалізацыі гэтай серыі відэа. Будзем будаваць якасную біялагічную адукацыю дзеля будучыні разам. Дзякуй, даражэнькі. Ось і ўсё, што я хацеў пакуль што сказаць, і неўзабаве пабачымся. Вакол сябе